Вітаю, мяне завуць Карына, дзякуй, што зазірнулі на тое-сёе. Як маецеся? Сёння я буду збіраць свой першы ПК, не першы ПК, але збіраць буду ўпершыню. Таксама гэта маё першае відэо на Ютубе, таму калі ласачка, патрымайце мяне падабаечкай, мне будзе вельмі прыемна. Я спадзяюсь, што ўсе, хто зараз глядзіць гэтае відэо, добра разумеюць, што я не эксперт у зборках камп'ютара. Так, я аддала шмат часу, каб разабрацца ў гэтым пытанні для сябе, каб зразумець, якія часткі мне патрэбныя, якіх мне трэба пазбегнуць, или якіх трэба пазбегнуць усім, не толькі мне. І калі вы собираетесь таксама збіраць камп'ютар, я раю вам знайти гэты час, пайсці на Ютубы, паглядзець відэа, зразумець, што вам патрэбна, для чаго вам гэты камп'ютар, што вы на ім будзеце рабіць, які у вас бюджэт. Гэта такія пытанні, якія трэба зачыніць, даць сабе адказы на іх. Аднак, калі вы жывеце ў Польшы, як і я, адна парада ў мяне для вас все-таки ёсць. Это зазірніце ў аутлеты такіх крам, як РТВ, як Медыа Эксперт. Там яны прадаюць новыя тавары, але са зніжкай за пашкоджаную упаковку. Стойце! Бегчы ў фізічную краму не трэба. Аутлет-крама даступная толькі онлайн. Гэта мне дазволіла сэканоміць шмат грошай, таму мой граманец быў вельмі удзячны. Але гэта таксама перагарнула маю зборачку проста з гары да ног, таму што часам я магла сабе дазволіць нейкія часткі, якія не разглядала, проста што яны былі даражэйшыя, але там яны былі па зніжкі і атрымлівалось тое на тое на саме, альбо увогуле я пакупала нейкія іншыя, бо яны са зніжкай. Тут мы маем працэсар Intel i7 12700, 12 ядзер, 20 потокаў. Стокавы кулер, які ішоў у камплекце з працэсарам. Памяць ад Corsair DDR5 на 32 ГБ з хуткасцю 6000 МГц. Диск SSD от Lexar на 1 ТБ. Далее у нас ідзе мацярынская плата ад Gigabyte B760M XAX формату microATX. Спачатку хацела плату пабольш, але потым пабачыла гэту прыгажосць і ўсё астатняе як у тумане. Вы, напэўна, яшчэ не пабачылі, але рог у гэтай пліты аказаўся пагнуты. Менавіта ў тым месцы, дзе была пашкоджана скрыня. Гэта каштавала мне 2 тыдні, і вось прыйшла новая, таму працягваем. Залаты блок сілкавання ад Corsair на 850 Вт. Больше мне патрэбен для гэтай зборкі, але я ахвяра маркетинга і зніжак, таму вось ён ёсць. І графічная картка RTX 4060. Так, на гэтым моманце ўсе выключаюць відэа.
Але я ў выніку палічыла, што для маіх патрэб яе больш чым дастаткова. А таксама гэта вялікі апгрэйд пасля маёй 1660. І ўсё гэта дабро будзе ў маім старым корпусе, які яшчэ трэба разабраць і пачысціць. Чым зараз і займемся. Ля, якая цаца. Каму патрэбна, шукаецца на Лейксе. Не хоча аддаваць. Dziękuję. Dziękujemy za wywiad. Do widzenia. Do zobaczenia. Што тычыцца корпуса і кулера, я планую, шчыра кажучы, памяняць, але пасля пераезду, які вось у мяне на носе. Планую поўнасцю разбіраць камп'ютар назад і пераводзіць толькі часткі, якія мне патрэбны, вось новыя часткі. І там ужо будзем на месцы па новой ўсё збіраць. Яшчэ плануецца, што ў мяне будзе поўнасцю новы сетап, новы стол, новае крэсла, новыя усялякія прылады. Таму заставайцеся, будзем рабіць гэта разам, будзем будаваць новы сетап. Будзе вельмі цікава, гэта я вам абяцаю. Хопці ўжо языком малоць, паехалі збіраць. А паехалі. Як думаеце, ці дажыве наш Марыо да канца гэтага квеста?
Так я сабе ўяўляла першы запуск. Насамрэч, пасля таго, як все прыгожанька засвяцілася, мяне павітаў чорны экран і 5 біпаў. Каб зразумець, што гэта за памылка, я палезла ў мануал мацярынскай платы, і тут высветлілася, што калі ў вас
плата ад гігабайт, то 5 біпаў не абавязкова абазначае тое, што літаральна напісана ў інструкцыі. А па інструкцыі это была памылка працэсара. Я ўжо пачала ўзгадваць усё тое, што магло пайсці не так з працэсарам, што я не так яго ўсталявала і пагнула піны, што, можа, я занадта шмат дадала тэрмапасты і пад ціскам яна паплыла і таксама заліла мне піны, і праз гэтая плата не бачыць працэсар. Альбо ўвогуле трэцяя была опцыя мая, это тое, што ён першапачаткова прыйшоў да мяне паламаны, непрацоўны, таму што ён быў з аутлета, і мне трэба апять кантактаваць, што там было, не памятаю, крама, якая прасіць замену. А яшчэ у цябе не было ніякай аховы ад статычнай электрычнасці. Было ўжо позна, мне заставалася толькі легчы спаць, што было вельмі складана, бо я была разчараваная праз тое, што я зламала свае рэчы, што я нешта іх пашкодзіла, што я не змагла зрабіць тое, што я думала, я здольная зрабіць, то бок сабраць яго суцэлкам, каб ён працаваў, а ён у мяне, бачыце, не працуе. Былі такія думкі, што трэба было адразу ісці да нейкага майстра, каб мне там все зрабілі як трэба, і я проста ўжо яго выкарыстоўвала. А вось я паспрабавала, і ў мяне не атрымалася. Зранку, пераглядзеўшы шмат відэо і пагугліўшы вельмі шмат всякіх артыкулаў, я пачала з малога, я адключыла белыя прыгожыя экстэншаны, я адключыла свае сховішчы, якія ў мяне ўжо былі старыя сховішчы, і штосьці з гэтага мне на дзіва дапамагло. Я дагэтуль не ведаю, што менавіта, але я вельмі ўдзячная, што вырашыла ўсё гэта проста. І літаральна я праснулася, я 10 хвілін нешта патыкала ў камп'ютары, і ён загрузіўся. Першы сапраўдны запуск — это так прыемна. Зараз, пакуль я монтавала гэтае відэо, у мяне было шмат часу все пратэсціраваць. Мне дуже падабаецца, як все працуе, як камп'ютар сябе паводзіць і ў праграмах, і ў гульнях. Часам проста, ведаеце, вось ты нешта робіш, гуляеш там, ці працуеш, ці нешта глядзіш, і проста узнікае такая думка, яно працуе. Я гэта зрабіла, я яго сабрала, і яно працуе, і я зараз все гэта раблю на тым камп'ютары, які я забрала. Это проста, гэта неверагодна, гэта трэба адчуць. Так што гэтае відэо пра тое, як я здзейсніла нейкую адну з сваіх дзіцячых мар, выйшла не без складанасцяў, але ад гэтага яшчэ больш асалоды. Дзякуй усім за прагляд!